Добрый день, дорогие дети, дорогие бацькі. Сёння мы з вами пішам дыктант для 9 класа па беларускай мове пад назвай «Ліпа». Зараз уважліва слухаем дыктант. Ліпа. Вядомы дрэва-гіганты з пышнай, густой цёмна-зялёнай кронай, вышынёй да 30 метраў, з дыяметрам ствала 2,5 метры. Прыгожыя, велічныя ліпы меданосы, асабліва ў час цвіцення, не маглі пакінуць абыякавымі нашых продкаў. Нездарма другі месяц лета беларусы называюць ліпенем. Спрадвеку з ліпы рабілі чаўны, калыскі, карабы, лупкі, посуд на мёд. З ліпавай кары плялі лапці. Маладыя парасткі ліпы нават ужываліся ў ежу. Выкарыстоўваліся ліпавы мёд, гарбата з ліпавага цвету і ў лекавай, і ў магічнай практыцы. На меншчыне верылі, што калі хворы пралезе праз дупло ў ліпе і пакіне ля яе вопратку, то пазбавіцца ад зляку. Ліпа лічылася і ахоўным сродкам. Яе галінкамі апляталі рогі кароў, каб чараўнікі не маглі адабраць малака. Нашы продкі ставіліся да ліпы, як да свяшчэннага дрэва. Пад ліпамі старэйшыя роду чынілі суд, пад імі маліліся. Итак, пасярэдзіне записываем назву дыктанта. Ліпа. З чырвонага радочка будзем записывать першы сказ. Вядомы дрэва-гіганты з пышнай, густой цёмна-зялёнай кронай, вышынёй да 30 метраў, з дыяметрам ствала 2,5 метры. Чырвоны радочак. Вядомы дрэва-гіганты. Вядомы дрэвы-гіганты з пышнай, густой цёмна-зялёнай кронай. Цёмна-зялёнай кронай. Вышынёй да 30 метраў. Вышынёй да 30 метраў, з дыяметрам ствала з дыяметрам ствала 2,5 метры. Проверяем сказ. Вядомы дрэвы-гіганты з пышнай, густой цёмна-зялёнай кронай, вышынёй да 30 метраў, з дыяметрам ствала 2,5 метры. Прыгожыя, велічныя ліпы меданосы, асабліва ў час цвіцення, не маглі пакінуць абыякавымі нашых продкаў. Прыгожыя, велічныя ліпы меданосы. Велічныя ліпы меданосы. Асабліва ў час цвіцення. Асабліва ў час цвіцення не маглі пакінуць абыякавымі. Не маглі пакінуць абыякавымі наших продкаў.
Прыгожыя, велічныя ліпы-меданосы, асабліва ў час цвіцення, не маглі пакінуць абыякавымі нашых продкаў. Нездарма другі месяц лета беларусы называюць ліпенем. Нездарма другі месяц лета беларусы называюць ліпенем. Нездарма другі месяц лета беларусы называюць ліпенем. Чырвоны радочак. Спрадвеку з ліпы рабілі чаўны, калыскі, карабы, лупкі, посуд на мёд. Чырвоны радочак. Спрадвеку з ліпы рабілі. Спрадвеку з ліпы рабілі чаўны, калыскі, карабы, лупкі, посуд на мёд. Правяраем сказ. Спрадвеку з ліпы рабілі чаўны, калыскі, карабы, лупкі, посуд на мёд. З ліпавай кары плялі лапці. З ліпавай кары плялі лапці. Правяраем сказ. З ліпавай кары плялі лапці. Маладыя парасткі ліпы нават ужываліся ў ежу. Маладыя парасткі ліпы нават ужываліся ў ежу. Маладыя парасткі ліпы нават ужываліся ў ежу. Выкарыстоўваліся ліпавы мёд, гарбата з ліпавага цвету і ў лекавай, і ў магічнай практыцы. Выкарыстоўваліся ліпавы мёд, гарбата з ліпавага цвету, і ў лекавай, і ў магічнай практыцы. Выкарыстоўваліся ліпавы мёд, гарбата з ліпавага цвету і ў лекавай, і ў магічнай практыцы. На Меншчыне верылі, што калі хворы пралезе праз дупло ў ліпе і пакіне ля яе вопратку, то пазбавіцца ад зляку. На Меншчыне верылі, што калі хворы пралезе, праз дупло, у ліпе і
пакіне ля яе вопратку, і пакіне ля яе вопратку, то пазбавіцца ад зляку. То пазбавіцца ад зляку. На меншчыне верылі, што калі хворы пралезе праз дупло ў ліпе і пакіне ля яе вопратку, то пазбавіцца ад зляку. Ліпа лічылася і ахоўным сродкам. Яе галінкамі апляталі рогі кароў, каб чараўнікі не маглі адабраць малака. Ліпа лічылася і ахоўным сродкам. Яе галінкамі апляталі рогі кароў, каб чараўнікі не маглі адабраць малака. Ліпа лічылася і ахоўным сродкам. Яе галінкамі апляталі рогі кароў, каб чараўнікі не маглі адабраць малака. Чырвоны радочак. Нашы продкі ставіліся да ліпы як да свяшчэннага дрэва. Нашы продкі ставіліся да ліпы як да свяшчэннага дрэва. Нашы продкі ставіліся да ліпы як да свяшчэннага дрэва. Пад ліпамі старэйшыя роду чынілі суд, пад імі маліліся. Пад ліпамі старэйшыя роду чынілі суд. Пад імі маліліся. Правераем сказ. Пад ліпамі старэйшыя роду чынілі суд, пад імі маліліся. А зараз уважліва слухаем яшчэ раз увесь дыктант. Правераем кожную літару, кожнае слово. Ліпа. Вядомы дрэвы-гіганты з пышнай, густой цёмна-зялёнай кронай, вышынёй да 30 метраў, з дыяметрам ствала 2,5 метры. Прыгожыя, велічныя ліпы меданосы, асабліва ў час цвіцення, не маглі пакінуць абыякавымі нашых продкаў. Нездарма другі месяц лета беларусы называюць ліпенем.
Спрадвеку з ліпы рабілі чаўны, калыскі, карабы, лупкі, посуд на мёд. З ліпавай кары плялі лапці. Маладыя парасткі ліпы нават ужываліся ў ежу. Выкарыстоўваліся ліпавы мёд, гарбата з ліпавага цвету і ў лекавай, і ў магічнай практыцы. На Меншчыне верылі, што калі хворы пралезе праз дупло ў ліпе і пакіне ля яе вопратку, то пазбавіцца ад зляку. Ліпа лічылася і ахоўным сродкам. Яе галінкамі апляталі рогі кароў, каб чараўнікі не маглі адабраць малака. Нашы продкі ставіліся да ліпы як да свяшчэннага дрэва. Пад ліпамі старэйшыя роду чынілі суд, пад імі маліліся. Дарагія дзеці, зараз пасля дыктанта на экране з'явіцца фотаздымак з дыктантам, каб вы праверылі правільнасць напісання яго. Правяраем не толькі словы, але і знакі прыпынку. Спадзяюся, вы напісалі гэты дыктант добра. Дзякуй за ўвагу. Вялікіх поспехаў вам!